Прэзідэнт Беларусі Александр Лукашэнка 1 сакавіка сустрэнецца з прадстаўнікамі грамадскасці і экспертнай супольнасці беларускіх і замежных СМІ. Вялікая размова з прэзідэнтам пройдзе ў адміністрацыйным комплексе на праспекце Пераможцаў. Плануецца, што колькасць удзельнікаў мерапрыемства складзе больш як 200 чалавек. У іх ліку не толькі журналісты, але і прадстаўнікі розных сфер: палітолагі, эканамісты, работнікі рэальнага сектару эканомікі, грамадскія арганізацыі і канфесіі. Такі адкрыты дыялог кіраўніка дзяржавы з грамадскасцю ўпершыню прайшоў у лютым 2017 года і меў вялікі грамадскі рэзананс. Тады сустрэча доўжылася больш як 7 гадзін, і ў тым ліку прагучалі адказы па тэматыцы пытанняў, дасланых чытачамі беларускага тэлеграфнага агенцтва. Сёлета Белта зноў прапануе задаць пытанні прэзідэнту. Накіраваць яго можна кругласутачна на электронную пошту «Вапрос собака Белта Бівай» 27 і 28 лютага.